Частка 7. Аднойчы зранку ў прыбіральні плавае здохлая медуза, выкарыстаны прэзерватыў. Вось так Тайлер і пазнаёміўся з Марлай. Я падымаюся, каб адліць, а там, у размаляванай брудам пячоры ўнітаза, плавае гэта. Цікава, аб чым думаюць сперматазоіды. Дзе гэта я? Што гэта, матка? Што адбываецца? Усю ноч мне снілася, што я трахаю Марлу Сінгер. Марла курыць. Марла закочвае вочы. А калі я прачынаюся, я адзін, і дзверы ў Тайлера ў пакой зачыненыя. Я ніколі не бачыў, каб Тайлер зачыняў дзверы. Усю ноч ішоў дождж. Гонты на даху набрыкаюць, выгінаюцца, курчацца, і вада працякае праз дах, збіраецца на тынкаванай столі і капае долу скрозь электраправодку. Калі ідзе дождж, даводзіцца вымыкаць пробкі. Уключыць святло наважыцца толькі вар'ят. У доме, што здымае Тайлер, 3 паверхі і склеп. Мы запальваем свечкі. Тут ёсць некалькі клецяў, зашклёныя лоджыі і вокны з ветражамі на лесвічных пляцоўках. У гасцёўні эркеры з пуфікамі ля вокнаў. Разьбяныя і пакрытыя лакам плінтусы 45 сантыметраў у вышыню. Не застаецца ні закутка, куды б не прабраўся дождж. Усё драўлянае ў доме набракае і зморшчваецца, і адусюль, з падлогі, плінтусаў, ваконных рамаў, тырчаць іржавыя цвікі. На кожным кроку на іх можна наступіць або зачапіцца локцем. І на 7 спальняў 1 сарцір. І цяпер там выкарыстаны прэзерватыў. Дом нечага чакае. Каб пачалося перапланаванне раёна або ўвайшоў у сілу чыйсьці тастамент. Каб яго знеслі. Я запытаўся ў Тайлера, колькі ён ужо тут. Тайлер адказаў тыдняў 6. А калісь, у пракаветныя часы, у дома быў гаспадар, які ўсё жыццё збіраў падшыўкі National Geographic і Reader's Digest. Высачэзныя кіпы часопісаў, што з кожным дажджом робяцца ўсё вышэйшымі. Тайлер, кажа, апошні тутэйшы кватарант запакоўваў у старонкі глянцавых часопісаў какаін. Ва ўваходніх дзвярах няма замка, відаць з таго часу, як іх вышыбла паліцыя ці хто яшчэ. У кухні 9 слаёў набрыклых шпалераў, кветкі пад палоскамі, пад кветкамі, пад птушкамі, пад лісточкамі. Адзіныя нашыя суседзі зачынены механічны цэх ды праз дарогу склад, даўжынёю ў цэлы квартал. Яшчэ ў нас у доме ёсць каморка з 2-метровымі валамі для скручвання адамашкавых абрусаў, каб не камечыліся. Ёсць абшытая кедрам камора для ахалоджвання футра. У прыбіральні кафля з кветачкамі, прыгажэйшымі, чым на святочным парцалянавым посудзе. І ва ўнітазе выкарыстаны прэзерватыў. Я жыву ў Тайлера ўжо недзе з месяц. Калі зранку Тайлер спускаецца на сняданак, шыя і грудзі ў яго ўсе ў засмоках. А я гартаю сабе стары нумар Reader's Digest. Гэты дом – ідэальная нара для гандлю наркотыкамі. Суседзяў няма. На ўсёй Пейпер-стрыт толькі склады і папяровая фабрыка. У паветры смярдзючы дым з комінаў і пах ад рудых гораў драўлянай стужкі вакол фабрыкі, як ад клеткі з хамяком. Ідэальнае месца для гандлю наркотыкамі, бо штодзень па Пейпер-стрыт праходзяць трыльярды фураў, а ўначы, акрамя нас з Тайлерам, у радыусе кіламетра ні душы. У склепе я знайшоў кучу Reader's Digest, і цяпер у кожным пакоі па 100 часопісаў. Жыццё ў Злучаных Штатах. Смех – найлепшыя лекі. Акрамя гэтых часопісаў у нас і мэблі амаль ніякай. У самых старых нумарах
цэлая серыя артыкулаў ад імя чалавечых органаў. Я матка Джейн. Я прастата Джека. Не, сур'ёзна, так і напісана. Тайлер спускаецца на кухню без кашулі, увесь у засмоках, і кажа, тралівалі, так і сяк, учора ўвечары ён сустрэўся з Марлай Сінгер, і ў іх быў секс. Я слухаю гэта і ператвараюся ў жоўцевы пухір Джека. Гэта ўсё я вінаваты. Усе часам лажаюцца. Нават калі ты нічога і не зрабіў, бывае, усё адно аблажаешся. Гэта я учора ўвечары патэлефанаваў Марле. У нас з ёй дамоўленасць, калі я хачу пайсці ў ГПП, я тэлефаную Марле і пытаю, ці не збіраецца яна. Учора была меланома, і я адчуваў сябе хранавата. Марла жыве ў гатэлі Рыджэнт, такой сабе скрыні з чырвонай цэглы, злепленай саплямі, дзе ўсе матрацы загорнутыя ў цэлафан. Надта часта туды прыходзяць, каб памерці. Сядаеш неасцярожна на ложак і коўзаешся на падлогу разам з усёй пасцельнай бялізнай. Я патэлефанаваў Марле ў гатэль Рыджэнт, каб спытаць, ці збіраецца яна на меланому. Марла адказвала дужа запаволена. «Гэта не сапраўднае самагубства», – сказала яна. «Гэта хутчэй плач аб дапамозе. Яна проста прыняла ўвесь ксанакс, які ў яе быў». У галаве адразу ўзнікае карцінка, як Марла ў гатэлі Рыджэнт кідаецца з кута ў кут па сваім непрыбраным пакоі і паўтарае: «Я паміраю, паміраю, я паміраю, я паміраю, паміраю, я паміраю, паміраю». І так будзе колькі гадзінаў запар. «Я так разумею, ты сёння нікуды не ідзеш?» Марла сказала, што яна без жартаў вось-вось памрэ, і каб я прыязджаў, калі хачу на ўсё гэта паглядзець. «Дзякуй, канешне», – адказаў я, «але ў мяне на сёння іншыя планы». «Нічога», – сказала Марла, «можна памерці і ў кампаніі тэлевізара, абы было што паглядзець». І я пайшоў на меланому, вярнуўся дадому рана і паклаўся спаць. І вось цяпер, на раніцу за сняданкам, Тайлер сядзіць перада мной увесь у засмоках і кажа, што Марла – тая яшчэ сучка, але менавіта гэта яму даспадобы. Учора пасля меланомы я прыйшоў дадому і адразу паклаўся спаць. І ўсю ноч мне снілася, што я ўсё трахаю і трахаю Марлу Сінгер. А зранку я слухаю Тайлера і раблю выгляд, што чытаю Рыджэт Дайджэст. Тая яшчэ сучка, гэта дакладна. Рыджэрс Дайджэст. Жарт у пагонах. Я кіпучая жоўць Джека. «А што яна казала ў пасцелі?» – кажа Тайлер. «Яшчэ ніводная дзеўка з ім так не размаўляла». Я злосная усмешка Джека. Я палымяныя ноздры Джека. Пасля 10-га траху, кажа Тайлер, Марла сказала, што хоча зацяжарыць. Яна сказала, што хоча ад Тайлера аборт. Я сціснутая да болю кулакі Джека. Як Тайлер мог на такое не запасці? За мінулай ноччу ён сядзеў у сваёй кабінцы і даклейваў палавыя органы ў Беласнежку. Куды мне цягацца з Тайлерам? Я лютае палымянае пачуццё адрынутасці Джека. Але горш за ўсё я сам ва ўсім вінаваты. Тайлер кажа, учора ўначы, калі ён вярнуўся з працы афіцыянтам, я ўжо спаў, і зноў тэлефанавала Марла. Сказала, пачалося. Тунэль. Яна ідзе на святло ў канцы тунэля. Смерць. Гэта крута. Марла не ведала, ці можа душа размаўляць па тэлефоне, але ёй хацелася, каб хто-небудзь пачуў апошні ейны ўздых. Дык не, слухаўку здымае Тайлер і ні халеры не разумее. Тайлер не ведае Марлу. Ён думае, тое, што яна вось-вось памрэ, гэта дрэнна. Ага, як жа.
Ну што яму да таго? Але Тайлер тэлефануе ў паліцыю і нясецца ў гатэль «Рыджэнт». Хто глядзеў тэлевізар, ведае, што цяпер, паводле старога кітайскага звычаю, Тайлер адказвае за Марлу. Да самай смерці. Бо выратаваў Марле жыццё. Ну чаму я пашкадаваў пару хвілінаў і не зматаўся паглядзець, як памрэ Марла? Тады нічога гэтага не здарылася б. Тайлер кажа, Марла жыве ў гатэлі «Рыджэнт» нумар 8G. Апошні 8-мы паверх, падымаешся па лесвіцы, ідзеш у канец калідора. За дзвярыма нумароў чуваць гук тэлевізараў. Кожныя пару секунд жаночы віск або мужчынскія стогны пад свіст куляў. Тайлер у канцы калідора. Не паспявае ён нават пагрукаць, як худая, бледная, як паганка рука выторкваецца з дзвераў нумара 8G, хапае яго за руку і рыўком зацягвае ўсярэдзіну. Я з галавой занурыўся ў «Рыдэрс Дайджэст». Як толькі Марла зацягвае Тайлера ў пакой, з вуліцы далятае скрыгат тармазоў і выццё сірэнаў ля галоўнага ўваходу гатэля. На камодзе з люстрам фалаімітатар, выраблены з таго самага мяккага ружовага пластыку, што і лялькі Барбі. На імгненне Тайлер уяўляе, як з аднаго зборачнага канвеера ў Тайвані сыходзяць разам мільённыя арміі лялек Барбі і пластыкавых чэлісаў. Марла глядзіць на Тайлера. Ён глядзіць на ейны штучны чэліс. Яна закочвае вочы і кажа: «Не бойся, табе гэта не пагражае». Марла выштурхоўвае Тайлера назад у калідор і кажа, маўляў, «Выбачай, але чым ты думаў, калі выклікаў паліцыю? Гэта ж, відаць, копы прыехалі». Яна зачыняе дзверы і штурхае Тайлера далей па калідоры. На лесвіцы Тайлер з Марлай прыціскаюцца да сцяны, калі паўз іх праносяцца паліцэйскія і ратавальнікі з кіслароднымі балонамі, на бягу пытаючыся, дзе нумар 8G. У канцы калідора адказвае Марла. Марла крычыць, што дзяўчына з 8G калісьці была проста цуд, але цяпер яна пачвара, сапраўдная пачварная сука. Дзяўчына гэтая заразная чалавечая какашка. Яна ўсяго саромеецца і баіцца зрабіць штосьці не так, таму нічога ў яе не атрымаецца. «Дзяўчына з 8G не верыць у сябе!» – крычыць Марла. «Яна старэе і баіцца, што з кожным годам выбараў яе ўсё менш». Марла крычыць: «Поспехаў вам!» Паліцэйскія тоўпяцца ля зачыненых дзвярэй нумара 8G, а Марла з Тайлерам нясуцца па лесвіцы ўніз. Да іх далятае крык паліцэйскага: «Міс Сінгер, мы вам дапаможам. У вас няма падставаў расставацца з жыццём. Проста адчыніце дзверы. Марла, мы вам дапаможам». Марла з Тайлерам вылятаюць на вуліцу. Тайлер запіхвае Марлу ў таксі, а на 8-м паверсе гатэля ў вокнах марленага пакою ўжо шмыгаюць сюды-туды цені. За вакном таксі светлафоры, машыны, 6 аўтамабільных палосаў, што цягнуцца ўдалеч і знікаюць на даляглядзе. Марла кажа, што Тайлер павінен не даваць ёй заснуць усю ноч. Калі Марла хоць на секунду засне, яна ўжо больш не прачнецца. «Шмат хто жадаў ёй смерці», – казала яна Тайлеру. «Але гэтыя людзі ўжо даўно былі мёртвыя, усе ўжо на тым свеце». І яны тэлефанавалі ёй уначы. Бывала, бармен у бары клікаў Марлу да тэлефона, а калі яна брала слухаўку, там адно магільная цішыня. Амаль усю ноч Тайлер з Марлай не спалі ў суседнім пакоі. Калі Тайлер прачнуўся, Марла ўжо напэўна вярнулася ў гатэль. Я кажу Тайлеру, што Марле патрэбны не каханак, а псіхатэрапеўт. «Каханнем тут і не пахне», – кажа Тайлер. «Карацей, Марла збіраецца сапсаваць яшчэ адну частку майго жыцця. Вось гэтак заўжды са студэнцкіх часоў. Я заводжу сяброў,
Яны женяцца, і я губляю сяброў. Выдатна, супер, кажу я. Тайлер пытаецца: табе нешта не падабаецца? Я сціснутыя вантробы Джека. Ды не, кажу, усё парадкам. Прыстаў мне да галавы пісталет і расфарбуй сцяну маімі мазгамі. Усё выдатна, кажу я. Не, сур'ёзна.